замежных справаў Беларусі запрапанавала польскаму консулу пакінуць нашу краіну. Гэтак у МЗС адрэагавалі на ўдзел дыпламата ва ўрачыстасці да дня выклятых жаўнераў у Берасці. Пра іншыя навіны гэтага аўторка распавядзем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Расследаваць і заблакаваць актывы атачэння Лукашэнкі. Што Святлана Ціханаўская абмяркоўвала ў Швейцарыі. Тыя 15 чалавек, якія трапілі пад фінансавыя санкцыі, Швейцарыя паабяцала замарозіць. Міжнародны алімпійскі камітэт не прызнаў прэзідэнцтва Віктара Лукашэнкі. Як адрэагавалі ў Беларусі? Нешта можа і змянілася на паперы, але насамрэч сітуацыя з правамі спартсменаў і адсутнасцю дыскрымінацыі яна не змянілася. Раней зняпраўджваў, цяпер пацвердзіў. Чаму расійскі амбасадар згадаў спробу перамоваў з каардынацыйнай радай? Мы исходим из статус-кво внешней политики. Для нас было важным донести эту позицию, а не заниматься тем, что опровергать фейки, вброшенные спецслужбами. Расследаваць імаверныя актывы Лукашэнкі ды ягоных гаманцоў у швейцарскіх банках і замарозіць іх, далучыцца да трэцяга санкцыйнага пакету еўразвязу і падтрымаць амерыканскія санкцыі. Магчымасці гэтых рашэнняў для Беларусі Святлана Ціханаўская сёння абмеркавала з прадстаўнікамі ўладаў у Швейцарыі. Падрабязней Тацяна Рэут. Ці хавае Лукашэнка і набліжаныя да яго людзі грошы ў Швейцарыі. У тым ліку гэтае пытанне было адным з ключавых падчас трэцяга дня візіту Святланы Ціханаўскай у гэтую краіну. У тым ліку гэта абмяркоўвалася і з прэзідэнтам парламенту. І адказу на гэтае пытанне пакуль няма. Тыя 15 чалавек, якія трапілі пад фінансавыя санкцыі, Швейцарыя паабяцала замарозіць, каб была дадзеная справаздача. Ці сапраўды яны адшукалі гэтыя рахункі, ці замарожаныя гэтыя рахункі. Усе ж разумеюць, што ніхто не будзе адкрываць рахунак у швейцарскім банку на імя Віктара Лукашэнкі ці там Дмітрыя Баскава. Швейцарскае заканадаўства дазваляе ўладам блакаваць грошы толькі калі гэта звязана з крымінальнай справай, калі відавочна, што яны ідуць з нелегальных крыніцаў, або калі замежны лідар страціў уладу, чаго мы, відавочна, не маем у выпадку Беларусі. То бок мусіць быць доказ таго, што грошы былі скрадзеныя ў беларускага народу, каб швейцарскія ўлады маглі дзеяць. Нягледзячы на закрытасць гэтай сустрэчы, Белсату ўдалося пагутарыць з Андрэасам Аэбі, прэзідэнтам швейцарскага парламенту. Мы вельмі адкрытыя да ўсіх бакоў. Мы таксама сустракаліся з амбасадай Беларусі ў Швейцарыі, і няма прычыны, чаму б мы не сустрэліся за пазіцыяй. Гэта для нас цікава. І таксама важна ў інтарэсах беларускага народа, каб мы прадставілі сваю пазіцыю і маглі быць пасярэднікамі пры патрэбе. У Берні Святлана Ціханаўская таксама сустрэлася з прадстаўнікамі партыі зялёных і арганізацыі Amnesty International. Некаторыя мясцовыя журналісты здзіўленыя, чаму з Ціханаўскай не сустрэліся прадстаўнікі ўраду. Яна тлумачыць гэта не толькі класічным аргументам нейтральнасці Швейцарыі, але і асцярожнымі стасункамі з Расіяй. Тацяна Рэут, Белсат, Берн. Фільм каманды «Нехта. Залатое дно» скарае вяршыні беларускага ютюбу. За сотню стужка займела ўжо амаль 2 мільёны праглядаў. Расследаванне расказвае пра карупцыю на найвышэйшым узроўні, дарагую нерухомасць, авіа і аўтапарк Лукашэнкі, а таксама пра ягоных жанчын. Мы запыталі ў менчукоў, што яны думаюць пра фільм. Самые укромные уголки вышедшего из народа и ума первого и последнего кровавого диктатора в Беларуси. Это золотое дно. Просмотрел все на одном дыхании. Уразила колькость домов. Я не ведал, что их столько. Я ведал, там может 5. Они живут хорошо, а некоторые слои населения живут очень плохо. Они не могут нормально заплатить за квартиру, например, за еду. У нас с бедными и богатыми пропасть. А богатые не те, кто працы свои зарабляет, а те, кто сидят и деньги с народа, лусту за лусту. Узнал про после 3-месячное событие беременности Колиной мамы. Часики, машинки, это все мы видели, знали. Наверное, основное все, с нетерпением жду следующих серий, которые обещаны. Хорошо, что собрано воедино. Немножко не понравилась грубая лексика. По понятиям живут бандиты.
Остальные все живут по законам. Законы сейчас не работают. Мы давно уже вне какого-то правового поля существуем. Ну уж с августа так уж точно. Каманда блогера абяцае неўзабаве апублікаваць новыя фільмы расследавання. Апытаныя намі меншукі сказалі, што хацелі б у наступных фільмах пабачыць пра карупцыю набліжаных да Лукашэнкі чыноўнікаў і бізнэсоўцаў, пра гандаль зброяй і наркотыкамі на дзяржаўным узроўні, а таксама пра лёс зніклых, імаверна, забітых на загад Лукашэнкі ягоных апанентаў. Міжнародны алімпійскі камітэт не прызнаў Віктора Лукашэнкі новым прэзідэнтам Нацыянальнага алімпійскага камітэту Беларусі і пастанавіў працягнуць санкцыі супраць прадстаўнікоў выканкаму аб'яднання. Напярэдадні ж Міжнародны алімпійскі камітэт атрымаў афіцыйны ліст ад камісіі спартоўцаў НАК, што палітычная напружанасць у краіне знікла, як і дыскрымінацыя і стаўленне да спартоўцаў і трэнераў. Падрабязнасці Александра Пуціла. Беларускі фонд спартовай салідарнасці зняпраўджвае заявы стабільнасці Нацыянальнага алімпійскага камітэту краіны. Там у фондзе працягваюць збіраць факты рэпрэсіяў супраць спартоўцаў і трэнераў. Насамрэч, ситуация с правами спортсменов и отсутностью дискриминации, она не изменилась. И тому было принято то решение, которое вчера было принято, что не признать выборы кіраўніка Национального олимпийского комитета. На мінулым тыдні у Міжнародны алімпійскі камітэт адправілі інфармацыю пра тое, што сцяж адбываецца ў Беларусі. МАК працягнуў санкцыі з патрабаваннем да федэрацыі гарантаваць спартоўцам роўныя умовы. Судя по тому, как мы сейчас ребятам обзваниваем и спрашиваем, про это письмо никто из них не знал практически. То есть это сделал кто-то из руководства НОК или там из членов НОК. Вот это вот оттягивание времени, ну вот это непонятно, глупо и непонятно. Зачем это? Это только действительно только навредит спортсменам, это дергание, это подготовка к Олимпиаде идет. А сейчас придется документы на индивидуального, на каждого человека индивидуально оформлять, отправлять, опять куча будет ошибок, куча проблем в коммуникации. Едем в Токио драться. Для ўладаў непрызнанне прэзідэнта НАК ці пагроза выступу пад нейтральным сцягам на Олимпиаде іміджавая страта. Але ці хвалюе гэта беларусаў? А почему не признал, я не знаю. Он был вице-президентом, его могли бы и признать. К спорту он относится хорошо. Какая разница, Александр Лукашенко или Виктор Лукашенко? Ничего бы не поменялось. Люди, якія не... як гэта сказаць, што якія ўвогуле не маюць паўнамоцтвам да якіх-то прыняццю рашэнняў цяпер, могуць самі сябе назначаць і вылучаць з пасад, якіх бы то ні было. Так што вельмі станоўча адношуся да такога. Вельмі добра. Чаму? Тут и пояснять не треба. Правильно сделали. Чаму? А зачем? А кто он? Он спортсмен? Он имеет отношение к спорту, у него есть заслуги перед Родиной, то есть другие есть заслуги, но он не олимпийский чемпион, он не принимал участие в других олимпийских играх. То есть это своя кухня, которую должен знать специалист. Ну, если мы говорим из контекста Олимпийского комитета, то этот человек абсолютно не соответствует ценностям этого комитета. Чарговае пасяджэнне выканкаму Міжнароднага алімпійскага камітэту запланавалі на красавік, але беларускае пытанне можа разглядацца як у планавым, гэтак і ў пазапланавым рэжыме. Александр Пуціла, Аб'ектыў. Градзенскі музыка і актывіст Ігар Банцар ужо 6 дзён трымае сухую галадоўку. То бок не прымае вады і ежа на знак негвалтоўнага пратэсту супраць незаконнага ўтрымання за кратамі. Ігара Банцара затрымалі летась 20 кастрычніка за перформанс каля міліцэйскага аўтамабіля. А 3 сакавіка музыку пачалі судзіць паводле крымінальнага артыкулу за хуліганства. З таго, што вядома, Ігар знаходзіцца у здавальняючым стане, гэта сведчаць лекары, якія яго наведвалі. Ён цяпер не такі бадзёры, як звычайна бывае. Зразумела, што столькі дзён сухой галадоўкі не спрыяюць, таму што стан палепшваецца, стан, ясная справа, пагоршваецца, але ведаючы Ігара, ён, напэўна, не спыніцца і пойдзе да канца.
Яшчэ на 2 месяцы застануцца за кратамі Марыя Калеснікава і Максім Знак, паплечнікі Віктара Бабарыкі, які мог стацца галоўным супернікам Александра Лукашэнкі на леташніх прэзідэнцкіх выбарах. Абаіх вінавацяць у змове з мэтаю захопу ўлады. Палітычным вязням пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Анастасія Русецкая. Сябра прэзідыуму Коаардынацыйнай рады юрыста Максіма Знака пакінулі пад вартай яшчэ на 2 месяцы, да 9 траўня. Рашэнне следства абарона лічыць беспадстаўным і збіраецца яго абскардзіць. Не таму, што мы маем давер да судовай сістэмы, трэба разумець, што мы ўжо даволі дасведчаны ў гэтай галіне, але кожны раз мы павінны выкарыстоўваць гэтыя магчымасці, каб паказаць, што выбачайце, але наш падабаронны знаходзіцца пад вартай насуперак праву. Максім Знак працаваў у камандзе ўдзельніка прэзідэнцкай гонкі Віктара Бабарыкі і быў ягоным адвакатам. Пасля стварэння Коаардынацыйнай рады для мірнай перадачы ўлады увайшоў у яе прэзідыум. Затрымалі Знака летась 9 верасня. З таго часу ён за кратамі. Ён трымаецца добра. Я думаю, што адна з галоўных прычын гэтага, што чалавек разумее, што ён не здзяйсняў ніякіх злачынстваў і яго грамадская актыўнасць, яна стала прычынай знаходжання там. Улады маюць іншае меркаванне. Палітычнага вязня Максіма Знака вінавацяць у закліках да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы, а таксама ў змове з мэтаю захапіць дзяржаўную ўладу. Гэткія ж абвінавачанні выстаўленыя яшчэ аднаму сябру прэзідыуму Коаардынацыйнай рады Марыі Калеснікавай. Тэрмін утрымання пад вартай ёй таксама працягнулі на 2 месяцы да 8 траўня. Тым часам дзяржаўны дэпартамент ЗША завочна ўзнагародзіў палізняволеную Марыю Калеснікаву міжнароднай жаночай прэміяй за адвагу. Марыя Калеснікава ўзнагароджваецца за тое, што падтрымлівае дэмакратычны рух унутры Беларусі, да і служыць крыніцай натхнення ўсім, хто імкнецца заваяваць свабоду для сябе і сваіх краінаў. Падчас онлайн-цырымоніі дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен падкрэсліў, што Злучаныя Штаты працягнуць дабівацца вызвалення Марыі Калеснікавай, а таксама ўсіх палітычных вязняў у Беларусі. А ці памятаюць пра палітзняволеных беларусы? Так, я памятаю этих дзяржаў палітычных, Марыю Калеснікаву і Максіма Знака. Яны зараз знаходзяцца ў вязніцы. На них заведена криминальная справа. Очень печально, что они находятся в застенках. Так что очень печальная история. Конечно, я хочу, чтобы яны на свободе. Бо я лечу, что не повинны такие люди в тюрьме сидеть. Негативно, очень даже негативно. Но страна у нас такая. Что-то помню, да, письменники. Марыя Калеснікава была адной з лідараў прэзідэнцкай кампаніі Віктара Бабарыкі ды аб'яднанага штабу. Пасля выбараў яна ўвайшла ў прэзідыум Коаардынацыйнай рады. Затрымалі Калеснікаву летась у верасні, пасля таго, як яна адмовілася пакідаць краіну і на мяжы парвала пашпарт. З таго часу цягам паўгода Калеснікава за кратамі. Анастасія Русецкая, Белсат. Расійскі амбасадар у Беларусі Сергей Мезенцаў назваў дзейнасць Коаардынацыйнай рады падрывам дзяржаўных асноў і заявіў, што аб'яднанне раней прапаноўвала яму размову. Ці было гэта насамрэч і пры якіх абставінах, а таксама ці магчымыя наагул для Масквы перамовы з апанентамі Лукашэнкі, высвятляла Надзея Бельская. Клуб філатэлістаў, людзі якіх ніхто ніколі не выбіраў. Гэтак амбасадар Расіі ў Беларусі Дмітрый Мезенцаў назвал у інтэрв'ю выданню РБК беларускую Коаардынацыйную раду. Паводле яго апазіцыйнае аб'яднанне хацела сустрэцца з расійскім дыпламатам. Расійская амбасада гатовая размаўляць з тымі грамадскімі сіламі, якія не вядуць працы для падрыву дзяржаўных асноваў Рэспублікі Беларусь. Паводле Мезенцава сябры Коаардынацыйнай рады хацелі абмеркаваць узаемадзеянне з Расіяй. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка пацвярджае, што рада насамрэч адпраўляла Мезенцаву такі зварот у жніўні. Але аб'яднанне хацела толькі данесці сваё стаўленне да становішча ў Беларусі, бо на думку сябраў рады Расія, як краіна-суседка, повинна была неяк отреагировать. Тогда мы представляли эту позицию достаточно однозначно, что мы исходим из статус-кво внешней политики. Для нас было важным донести эту позицию, а не заниматься тем, что опровергать фейки, вброшенные спецслужбами на предмет несуществовавшей никогда программы Координационного совета.
Паводле Паўла Латушкі гаворкі пра дыялог не было. Крэмль таксама не быў зацікаўлены ў такой размове, адзначае палітолог Андрэй Казакевіч. Але Масква назірала за тым, у які бок хіснецца палітычны маятнік. Стаўленне да Координацыйнай рады было больш важлівае. Былі некалькі заяваў ад расійскае кіраўніцтва. Але пасля таго, як сітуацыя стала развівацца ўжо па сілавым сцэнару, з перавагай сілы на баку Александра Лукашенко, так, в прынцыпе, Координацыйная рада перастала разглядацца як некая цікавая для камунікацыі пляцоўка. У тым жа інтэрв'ю выданню РБК Мезенцаў падзяліўся думкамі пра стварэнне сімволікі саюзнай дзяржавы, каб, маўляў, зменшыць уплыў захаду. У адказ на выказванні дыпламата Павел Латушка заклікаў публікаваць на сайце амбасады легендарныя дарожныя мапы, якія Расія прапануе падпісаць Беларусі. Іх змест дасюль невядомы. Надзея Бельская, Белсат. У кантэксце пагрозаў нацыянальнай бяспецы Александр Лукашенко разглядаў дзень волі з асобамі, якія бяспеку яму і гарантуюць. Старшыня камітэту дзяржаўнай бяспекі пасля спаткання ў Палацы Рэспублікі папярэдзіў, што з 25 па 27 сакавіка сілавікі будуць дзеяць. Юлія Цяльпук працягне. Пустыя класы, эвакуяваныя 800 асобаў, дзеці і персанал з 8 школаў абласнога цэнтру. Сілавікі з сабакамі шукалі выбухоўку пасля атрымання дырэктарамі школ на электронныя адрасы паведамленняў аб нібыта мінаванні школ. Может, протест чей-то против чего-то. Может быть, излишняя, не знаю, как сказать, дозволенность в определенных моментах и ситуациях. Возможно, пошутили дети. Возможно. Это один из вариантов. Мы никогда не будем знать, что находится за кулисами. Нам не скажут этого. Мы обычные люди, мы просто работяги. Поэтому это, наверное, знают люди повыше. Учора ў Гомлі, а цягам месяца таксама ў Жодзіна і Менску неўсталяваныя асобы таксама паведамлялі пра ілжэмінаванне школаў. Выбуховых рэчываў не знойдзена, мінёры ў вышуку, дзеці на занятках. Але, як кажуць, асадак застаўся. Калі чарговы раз мы чулі такую інфармацыю, да рэакцыя была, зноў хтосьці там альбо пажартаваў, альбо выконвае свае нейкія іншыя задачы, адцягваючы увагу ад чагосьці, што значна больш важнае, скажем, для беларусаў. Магчыма, таму найчасцей не знаходзяць вінаватых у падобных здзеках над грамадзянамі. І не заўжды знаходзяць рэальных злачынцаў, затое не прапускаюць аніводнай пагрозы сваёй сістэме. Адказныя за крымінальную і нацыянальную бяспеку разам з Александром Лукашенком рыхтуюцца да святкавання Дня волі. Непрызнаны легітымным прэзідэнт сёння прымаў справаздачы кіраўнікоў адразу шэрагу ведомстваў, адказных за стабільнасць улады. Ад кіраўніка сваімі справамі Виктора Шеймана да старшыні КДБ. Доложено о конкретных лицах, планах по дестабилизации ситуации в ближайшее время. Мы говорим о периоде 25-27 марта. Важным вопросом является то, что Комитет государственной безопасности по компетенции отмечает рост террористических угроз. К сожалению, не происходит с территории наших соседей, как правило, сопредельных государств. Для грамадзянскай супольнасці гэта сігнал. Святкаванне Дня волі ва ўгодкі Беларускай Народнай Рэспублікі будзе азмрочанае асобамі, якія маюць достаточно имеют силы и средств для реагирования на различные роды угроз. Магчыма, арганізатарам святкавання варта чакаць прэвентыўных затрыманняў. Шукаць пагрозу трэба не ў шэрагах жадаючых адзначыць дзень абвешчання беларускай дзяржаўнасці, лічыць палітолог. Самая вялікая пагроза нацыянальнай бяспекі – гэта сусед з усходу. Все астатняе у параўнанні з гэтай пагрозай – гэта па вялікім рахунку дробязь. У інфармацыйным шуме тыпу навінаў пра ілжэмінаванне робіцца менш гучную інфармацыя пра тыя ж ваенныя вучэнні, якія сёння маюць пачацца, пра таемныя эканамічныя дамоўленасці Лукашэнкі і Пуціна ці пачатак перавалкі нафтапрадуктаў праз расійскія порты. Юлія Цяльпук, Белсат. Штогадовую прэмію імя палітолага і выкладчыцы Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту Святланы Навумавай уручылі сёння ў Менску. Лаўрэатамі ў намінацыі «Вольная Беларусь» арганізатары назвалі ўсіх беларускіх палітычных вязняў.
Мы вырашылі адзначыць такія галоўныя сацыяльныя з'явы, бо яны змянілі беларусаў, так? І гэта найперш з'ява аб'яднання і салідарнасці падчас каранавіруса. Па-другое, гэта, безумоўна, грамадская хваля гэтага пачуцця уласнай годнасці падчас выбараў. І гэта, безумоўна, палітзняволеныя і ўвогуле вось гэтае змаганне за волю і за свабоду ў Беларусі. Гэта прэмія як мінімум 269 чалавек, якія на сённяшні момант з'яўляюцца палітычнымі вязнямі. На жаль, гэтая лічба не канчатковая і, на жаль, яна не будзе зменшацца, она будзе толькі павялічвацца. Ініцыятыва «Разам ты не адзін» атрымала прэмію ў намінацыі «Грамадзянская ўзаемадапамога» за дзейнасць падчас пандэміі каранавіруса, а ў намінацыі «Грамадзянская ініцыятыва» перамагла кампанія «Сумленныя людзі». Не Александр Саладуха і нават не сёстры Груздзевы. Белтэлерадыёкампанія вызначылася, хто будзе рэпрэзентаваць Беларусь на сёлетнім конкурсе Еўрабачання ў Роттердаме. Туды мае паехаць сатырычны, як яны самыя сябе акрэсліваюць, гурт «Галасы з места» з кампазіцыяй «Я научу тебя». Усевалад Шлыкаў падрабязней. Смотри вперед, забудь, что было. Спявалі сатырычныя кампазіцыі пра каардынацыйную раду з крытычнымі згадкамі, між іншага, Святланы Ціханаўскай ды Паўла Латушкі. Крытыкавалі ў песенна-музычнай форме палітыку Еўразвязу, маўляў, еўрапейскія каштоўнасці прымушаюць, цытата, апранаць сукенку на сына. На гэты момант песня «Галасоў з месца» у адмысловым прыкладанні конкурсу займае апошняе 27-е месца сярод усіх заявак, дасланых на Еўрабачанне. Думками, марами, дурными справами. А летась, калі конкурс Еўрабачання быў адменены з-за каранавірусу, у беларускім адборы перамог дуэт «Вала» за песню «Навечна». Надею губляли мы, но и вертали мы. У паня верку падали и чакали адказ. Не молчи. Аднак пасля крытыкі палітыкі ўлада ў інтэрв'ю часопісу «Інтарэсныя людзі» і спадзеваў музыкаў, што ў новай Беларусі людзям творчасці будзе дыхацца прасцей, на БТ заявілі, што ў дуэтаў, цытата, няма сумлення. Раней Беларускі фонд культурнай салідарнасці заяўляў пра запуск працэсу не толькі аб выключэнні Беларусі з конкурсу, але і пазбаўленні БТ права ягонай трансляцыі. Усевалад Шлыкаў, Белсат. Што вымушае Лукашэнку дзяліцца ўладаю, то бок распачынаць перадачу паўнамоцтваў? Пра гэта ў праграме «Размова» Віталь Цыганкоў разважаў з палітолагам Валерам Карбалевічам. Глядзіце пасля аб'ектыву. У сённяшнім выданні гэта была ўся інфармацыя. Па актуальныя навіны зазірайце таксама ў наш тэлеграм-канал. Добрага вечара і да сустрэчаў.